Ажно маладзеюць сцены старыя, лягчэе з адвечнай скрухай кулёк. Трымае сына дзева Марыя, а ў немаўляці ў руцэ васілёк. У ціхай свячыцы святая праца, што свенціць свет незямным святлом. Святло разгарыцца, каб мог спрачацца наш дух вячысты з вачыстым злом. Полым накрыла б'ецца трывога нікім не спалоханым матыльком. Душа беларуская ісціме да Бога з вечнаю свечкаю, з васільком. Раз, як я быў малы, гадоў 5 меў, захацелася мне на неба патрапіць. І пабачыўшы, што далёка на даляглядзе неба злучаецца з зямлёю, я аднаго дня раненька падняўся, узяў свайго любімага мядзведзіка і пайшоў, разумны такі, на край свету, каб адтуль узлезці на неба. Крочыў я ўздоўж чыгункі, каб не заблукаць. Ды праз колькі часу дагнаў мяне бацька. Ён быў пытаўся ў суседзяў, ці хто дзе бачыў мяне. Дагнаўшы, бацька кажа: «Ты куды ідзеш?» «На неба», тлумачу я. «Ды яшчэ рана табе», гаворыць бацька. «Хадзем дамоў, бо мама непакоіцца». Гэтак не выйшла ў мяне тады трапіць на неба. Але ад таго часу я амаль 80 гадоў усю іду і іду да неба. Спадзяюся аднойчы дайсці. Александр Надсон нарадзіўся 8 жніўня 1926 года у мястэчку Гарадзея, зараз у Нясвіжскім раёне Мінскай вобласці. У Нясвіжскай настаўніцкай гімназіі атрымаў дыплом настаўніка матэматыкі, як і бацька. Лёс звёў мяне з мноствам вельмі цікавых людзей. Цяжка сказаць, хто побач з бацькамі найбольш на мяне паўздзейнічаў. У 1938 годзе, калі я зусім маладым чалавекам вучыўся ў польскай гімназіі і не меў яшчэ дакладна акрэсленага нацыянальнага самаўсведамлення, адно разумеў дакладна, што я не паляк, адзін звычайны работнік сказаў мне: «Мой брат вучыцца ў віленскай беларускай гімназіі, трэба і табе туды». Ягоныя словы моцна запалі мне на думку. З іх, мабыць, і пачаўся мой шлях да беларушчыны. Юнацкія гады Александра Надсона былі азмрочаныя вайной. З 1944 года ён ваяваў у французскім супраціўленні. У войску генерала Андерса, якое змагалася супраць фашыстаў у Італіі, быў паранены, узнагароджаны за мужнасць, але ніколі не меў ахвоты згадваць пра ваеннае ліхалецце, бо заўсёды лічыў войны страшнай, варожай і непатрэбнай чалавецтву з'явай. Пасля вайны Александр Надсон апынуўся ў Англіі. Ведаючы з дзяцінства французскую і нямецкую мовы, ён хутка авалодаў англійскай, скончыў факультэт матэматыкі Лонданскага універсітэта, пэўны час выкладаў матэматыку ў Нотынгеме. З тае пары, далучыўшыся да скарбаў сусветнай культуры, усё жыццё займаўся самаадукацыяй, стаў навукоўцам у шмат якіх галінах ведаў, але ніколі не адыходзіў ад беларускіх спраў. У пасляваенны час Александр Надсон разам са сваімі суайчыннікамі-эмігрантамі стварыў у Лондоне згуртаванне беларусаў Вялікай Брытаніі, англа-беларускае навуковае таварыства, узначальваў беларускае хрысціянскае аб'яднанне «Рунь». Адначасова працаваў у беларускай каталіцкай місіі, кіраўніком якой быў біскуп Часлаў Сіповіч. Якраз ён, больш чым хто, паўплываў на далейшы лёс Александра, падтрымаўшы ягонае памкненне прысвяціць жыццё святарскаму служэнню. 6 гадоў Александр Надсон быў студэнтам грэцкай калегіі, затым філасофскага і багаслоўскага факультэтаў Грыгарыянскага універсітэта ў Рыме. Чаму выкладчык матэматыкі вырашыў стаць беларускім грэка-каталіцкім святаром?
Бог заўсёды вядзе чалавека да адной яму вядомай мэты, адной яму вядомымі шляхамі. Матэматыка і цяпер мяне цікавіць, але яна не задавальняе мяне цалкам, бо не ў стане даць адказы на самыя галоўныя пытанні нашага існавання. Я паступова прыходзіў да разумення, што без духоўнага апірышча ўсё астатняе вельмі хісткае. Пераломны пункт настаў тады, калі пасля вельмі доўгага перапынку я раптам адчуў патрэбу ў малітве. Гэта была, безумоўна, ласка Божая, і жаданне быць святаром таксама прыйшло не адразу. Я шмат чытаў, сярод іншага, і працы з гісторыі царквы, у тым ліку і ў Беларусі. Тады я і прыйшоў да пераканання, што нам трэба адрадзіць грэка-каталіцкую царкву ў Беларусі. Нельга сказаць, што перад тым, як прыняць канчатковае рашэнне, я зусім не вагаўся. Але як толькі я пераступіў парог грэцкай калегіі, усе сумневы развеяліся, як дым. Я зразумеў, што гэта мой шлях. 23 лістапада 1958 года Александр Надсон быў высвечаны ў святары, а ў 60-м годзе з выдатнай класічнай адукацыяй вярнуўся ў Лондон. На гэты час пры каталіцкай місіі была заснаваная беларуская школа імя Кірылы Тураўскага, у якой вучыліся дзеці беларусаў з розных краін. Айцец Александр пачаў працаваць у школе спачатку настаўнікам, а потым і дырэктарам. Працу ў школе спалучаў з актыўнай грамадскай дзейнасцю, выступаў з лекцыямі па беларускай культуры, шмат пісаў артыкулаў па розных праблемах рэлігійнага і грамадскага жыцця беларусаў. Кола яго навуковых даследаванняў разнастайнае. Сусветная і беларуская літаратура, гісторыя Беларусі, скарыназнаўства, старадрукі, аль-кітабы, уніяцкая царква, правы чалавека, праблемы выгнанцаў, дзейнасць Кірылы Тураўскага і Лаўрэна Зізанія, беларускія буквары 17-го стагоддзя, помнікі беларускага рэлігійнага пісьменства. Гэтыя даследаванні шырока вядомыя ў беларускім замежжы, а з 1990-х гадоў і на бацькаўшчыне. Айца Александра іншым разам называюць гаспадаром беларускай вёскі ў Лондоне, якая складалася з некалькіх дамоў у англійскім стылі. У адным з іх месціцца царква святых Пятра і Паўла, дзе штодня адбываецца боская літургія па-беларуску. Насупраць скарынаўская бібліятэка, заснаваная ў 1971 годзе з уласных кнігазбораў айцоў Часлава Сіповіча, Льва Гарошкі і Александра Надсона. Уся гэтая сядзіба – сапраўдная школа выхавання беларускага патрыятызму. Усе гады фонды бібліятэкі папаўняліся стараннямі Александра Надсона, бясконцымі яго паездкамі на кніжныя аўкцыёны у пошуках рэдкіх выданняў ды рукапісаў. Ён імчаўся ў любы канец свету, да букіністаў, беларусаў дыяспары, калі даведваўся, што там ёсць нешта цікавае. Наладжваў сувязі з бібліятэкамі Беларусі, якія маглі спрыяць у набыцці кніг. Рэгулярна друкаваў артыкулы і паведамленні пра свае знаходкі. З гадамі скарынаўская бібліятэка ў Лондоне ператварылася ў міжнародны навуковы цэнтр. Гасціннасцю, духоўнай падтрымкай айца Александра карыстаюцца шматлікія навукоўцы з розных краін свету. І, безумоўна, Беларусь у іх ліку. Пра гэта сведчыць кніга наведнікаў бібліятэкі, якая вядзецца ад моманту яе заснавання. Тытанічная праца айца Александра Надсона, ягоныя пераклады літургічных тэкстаў з грэцкай мовы на беларускую. Галоўная мэта кожнай мовы – размаўляць, быць сродкам зносінаў між людзьмі. Беларуская мова ў гэтым не выключэнне. На ёй можам размаўляць не толькі між сабою, але і з самім Богам. І наш святар даказаў гэта,
пераклаўшы на родную мову больш за 40 літургічных службаў. Беларускія літургічныя тэксты, перакладзеныя айцом Александрам, пасля іх зацвярджэння кангрэгацыяй для ўсходніх цэркваў у Рыме, сталі афіцыйнымі тэкстамі, якімі карыстаецца беларуская грэка-каталіцкая царква на бацькаўшчыне і ў замежжы. Чуйнае стаўленне да роднай мовы сведчыць пра глыбокую павагу і любоў да свайго народа і краю. У перакладніцкай дзейнасці айцец Александр заўсёды помніў словы Францішка Багушэвіча: «Наша мова для нас святая, бо яна нам ад Бога даная, як і другім добрым людцам». Александр Нацсан – стваральнік і кіраўнік Беларускага камітэта дапамогі ахвярам радыяцыі. Ён асабіста развозіў лекі, медычнае абсталяванне, іншыя неабходныя рэчы па лякарнях Гомельшчыны і Магілёўшчыны, не лічыўся ні са сваім паважным узростам, ні з невыгодамі далёкай дарогі. Арганізацыя дапамогі дзецям Чарнобыля – толькі адна з самаахвярных спраў айца Александра, пра якую ён у адным з інтэрв'ю сказаў: «Калі б я не рабіў усё гэта, лепш было б не называцца беларусам». Пісаць і друкавацца айцец Александр пачаў з 1947 года. З таго часу выйшла больш за 300 ягоных прац самых розных тэматычных кірункаў. Самымі значнымі з іх сталі ягоныя кнігі: «Святы Кірыла Тураўскі», «Магдалена Радзівіл і грэка-каталіцкая царква ў Беларусі», «Друя і грэка-каталіцкая царква», «Біскуп Часлаў Сіповіч, святар і беларус». Айцец Александр заўсёды адчувае вялікую адказнасць за сваё пакліканне. І мы гэта добра бачым ва ўсіх ягоных справах. Добра сказала пра падзвіжніцкую святарскую дзейнасць Александра Нацсана адна з ягоных вучаніц, доктар сакральнай тэалогіі Ірына Дубянецкая: «Мы пабачылі на свае вочы, якая гэта тытанічная праца – захоўваць беларускасць у самых розных яе праявах. І не толькі захоўваць, але і падтрымліваць, і развіваць, і заставацца адкрытым для любой іншасці і аддаваць сябе, не мераючы ўсім людзям, да чыіх жыццяў ты дакрануўся». Некалі старажытныя грэкі сцвярджалі, што нельга вызначыць, ці шчаслівы чалавек, пакуль ён жывы. І я не магу сказаць, шчаслівы я ці не. Як чалавек скончыць жыццё ў згодзе з Богам і пакіне па сабе добрую памяць сярод людзей, тады яго, пэўна, можна назваць шчаслівым. Не магу сказаць, што я задаволены з усяго, што я рабіў. Здараліся і памылкі, і няўдачы. Але адное пэўна: я дзякую Богу за той шлях, на які ён мяне паклікаў».